Кніга паўторанага закону, раздзел 29. Гэткія вось словы запавету, які загадаў Господ Маісею, каб заключыў з сынамі Ізраіля ў зямлі Мааба, апрача запавету, які заключыў з імі на Гарэбе. І склікаў Маісей увесь Ізраіль і сказаў ім: «Вы бачылі ўсё, што ў зямлі егіпецкай на вашых вачах зрабіў Господ фараону і ўсім паслугачам яго і ўсёй зямлі яго. Тыя вялікія плягі, якія бачылі вочы вашы, тыя знакі і цуды вялізныя, ды не даў вам Господ сэрца, што разумее, ды вачэй, якія бачаць, і вушэй, якія маглі б чуць аж да сённяшняга дня. І вёў я вас 40 гадоў праз пустыню. Не сцёрлася адзенне ваша, сандалі на нагах вашых ад старасці не знасіліся. Хлеба вы не елі, віна і секеры не пілі, каб вы ведалі, што я Господ Бог ваш. І прыйшлі вы потым на гэтае месца, і Сыгон, цар Хесібона, і Ог, цар Басана, выступілі супраць вас вайною, і мы іх пабілі. І забралі мы іх зямлю, і аддалі яе ва ўласнасць пакаленням Рубэна і Гада і палове пакалення Манасы. Дык беражыце словы гэтага запавету і спаўняйце іх, каб мелі вы поспех ва ўсім, што робіце. Вы стаіце сёння ўсе ў прысутнасці Господа Бога вашага, князі вашы, кіраўнікі пакаленняў вашых, старэйшыны вашы, суддзі, таксама кожны ізраэлец, дзеці і жонкі вашы і чужаземец твой, які з табой прабывае ў лагеры, пачынаючы ад дрывасекаў аж да тых, якія чэрпаюць ваду тваю, каб увайшоў ты, прычым пад прысягай, у запавет Господа Бога твайго, які сёння Господ Бог твой заключыў з табою, каб зрабіць цябе сёння сваім народам, і каб ён быў тваім Богам, як сказаў табе, і як прысягнуў бацькам тваім, Абрагаму, Ізааку і Якубу. Не толькі з вамі аднымі заключаю я гэты запавет і зацвярджаю гэтай прысягай, але за ўсімі тут прысутнымі разам з намі перад Господам Богам нашым і з тымі, каго сёння тут з намі няма. Вы ж ведаеце, як мы жылі ў зямлі егіпецкай і як ішлі між народамі, праз якія вы прайшлі. Бачылі вы брыдоты і ідалаў іх, дрэвы і камяні, срэбра і золата, якім яны пакланяліся. Хай не будзе часам паміж вас мужчыны або жанчыны, сям'і або пакалення, якога сэрца было б сёння адвернута ад Господа, Бога вашага, каб ісці і служыць багам гэтых народаў, ды каб гэтак не знайшоўся паміж вас корань, які родзіць атруту і палын. Калі б хто чуў словы гэтага праклёну і патураў сабе ў сэрцы сваім, кажучы: «Супакой мець буду, хоць буду жыць у крывадушнасці сэрца свайго», той сцягвае загубу на зямлю як абводненую, так і сухую. Господ не даруе яму, але тады тым больш узагарыцца гнеў яго і лютасць супраць таго чалавека, і прыйдуць на яго ўсе праклёны, якія запісаны ў гэтым скрутку, і вынішчыць Господ імя яго з-пад неба, і аддзеліць яго на загубу з усіх пакаленняў Ізраіля паводле ўсіх праклёнаў запавету, што запісаны ў гэтай кнізе закону. Тады будучыя пакаленні, сыны вашы, якія народзяцца пасля вас, і прыхадні, якія прыбудуць здалёк, убачаць плягі гэтай зямлі і немачы, якімі будзе караць яе Господ, і скажуць: «Серка, соль і пажарышча уся яго земля, так што не будзе яна больш засяваная, і не зазелянее яна, як пасля загубы Садома і Гаморы, Адамы і Себаіма, якія Господ знішчыў у гневе сваім і раз'ятранасці». Тады скажуць усе народы: «Чаму Господ зрабіў так зямлі гэтай? Чаму такая бязмежная раз'ятранасць гневу?» І адкажуць: «Бо пакінулі яны запавет Господа Бога бацькоў іх, які заключыў ён з імі, калі вывеў іх з зямлі егіпецкай. І служылі яны багам чужым і пакланяліся ім, тым, якіх не ведалі і якія не былі ім прызначаны. Таму ўзгарэўся гнеў Господа супраць гэтай зямлі, і навёў ён на яе ўсе праклёны, якія ў гэтым скрутку запісаны. І выгнаў ён іх з зямлі іх у гневе, раз'ятранасці і абурэнні страшным, і выгнаў іх у зямлю чужую, як сёння гэта было пацверджана.
Скрытае належыць Господу, Богу нашаму, а адкрытае нам і сынам нашым аж навек, каб спаўнялі мы ўсе словы гэтага закону.